У Шклове прайшоў адкрыты турнір па бодибілдынгу і фітнесу «Кубок Жалезнага льва». Акрамя беларускіх атлетаў у турніры прынялі ўдзел і госці з Расіі і Казахстана. Аб тых, хто зрабіў спорт асновай свайго жыцця, наш наступны сюжэт. Праз 15 гадоў у Шклоў вярнулася незвычайнае спартыўнае шоу. Нашаму гораду выпала унікальная магчымасць стаць пляцоўкай для правядзення адкрытага турніру па бодибілдынгу і фітнесу «Кубок Жалезнага льва». Самое главное, чтобы молодежь все-таки понимала, что здоровье дается природой, но надо все равно его поддерживать. Мне 64, я тренируюсь и великолепно себя чувствую. Если не тренируюсь, начинаю плохо себя чувствовать. Поэтому это такой спорт, который дает возможности всем заниматься и работать над собой. То бишь есть понятие такое: культурист, бодибилдер или фитнес, он приходит в спортзал, чтобы побеждать самого себя. И это делает каждый раз. Менавіта 15 гадоў таму ў Шклове ўжо праходзіла падобнае спартыўнае мерапрыемства, арганізатарам якога быў шклоўчанін Анатоль Грамыка. Ён увогуле стаяў ля вытокаў атлетычнай гімнастыкі ў стране. У дзень турніру яму быў уручаны падзячны ліст за ўклад у развіццё гэтага віду спорту. А таксама падзякавалі і тых, хто прымаў удзел у падрыхтоўцы цяперашняга турніру. Учитывая, наверное, и нашу пандемию, вы нашли возможность, нашли в себе силы сегодня приехать в наш город. Всех вас приятно видеть. Я думаю, что наша Шкловская земля, она действительно такая дружелюбная земля, она любит гостей. Асабліва прыемна, што госці з Расіі і Казахстана ацанілі не толькі ўзровень спаборніцтваў, але і прыгажосць і гасціннасць шклоўшчыны. Хотелось бы сказать пару слов, так скажем, от российской стороны. Буквально за эту неделю я второй раз приезжаю в Республику Беларусь, и я просто восхищен и удивлен вашим гостеприимством, друзья. Столько добрых, красивых людей очень редко встретил в наше время. А еще я хочу отметить чистоту ваших городов. Приезжаешь сюда и просто душа радуется. Вам большое спасибо. Мы будем здесь вновь и вновь. Очень красивый город, атмосфера прекрасная, встречают очень тепло. Спасибо вам, мы приедем еще не раз к вам. Удзельнікі турніру гэта мужчыны і жанчыны з вельмі добра складзенымі фігурамі, практычна ідэальнымі прапорцыямі. У спаборніцтвах прынялі ўдзел больш за 150 спартсменаў. Сярод іх вядомыя атлеты, пераможцы і прызёры розных міжнародных турніраў. А сярод гасцей магіліўчанін Александр Лаўроў, абсалютны чэмпіён Рэспублікі Беларусь 2020 года, пераможца міжнароднага турніру ў Латвіі у номінацыі «Пляжны бодибилдинг». Выступаю уже с 2012 года. Чтобы подготовиться к соревнованиям, нужно около 2 месяцев примерно, чтобы вывести форму на пик. Это спорт силы и духа. Этот спорт зарождает в человеке дисциплину. Падчас турніру ўдзельнікі змагаліся за медалі ў розных номінацыях. Спартсмены змянялі адзін аднаго на сцэне. Для журы было важна ацаніць кожнага культурыста, прыгажосць і скульптуру цела. Менавіта за ёй ідуць у фітнес-клубы прыхільнікі здаровага ладу жыцця. Напэўна, самае галоўнае, што гэты турнір яшчэ раз даказаў, што спорт выхоўвае характар і сілу волі. І толькі ад самого чалавека залежыць яго прыгажосць, у тым ліку і знешняя.